Прэзідэнт ЗША даручыў свайму пасланніку вызваліць усіх палітвязняў у Беларусі. Долар працягвае даражэць, а ратавальнікі змагаюцца з наступствамі падтапленняў у 11 раёнах. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на галоўнае выданне навінаў. Стала вядома пра прысуд журналістцы Ціне Палынскай і ейнай дачцэ Маргарыце Рабіновіч. 2 гады калоніі і штраф за так званае экстрэмісцкае фармаванне. Пра вырак распавяла хрысціянская візія. Тым часам рэгбістку Марыю Шакуру, якая была капітанам зборнай Беларусі, таксама прызналі вінаватай у нібыта спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці і прысудзілі хатнюю хімію. Трапіла яна і ў так званы спіс экстрэмістаў, што папоўніўся сёння 20 прозвішчамі. І гэта толькі некалькі прыкладаў рэпрэсіяў, што не спыняюцца ні на дзень. Тым часам Злучаныя Штаты адрэагавалі на памілаванне Лукашэнкам новай групы палітвязняў. Таму працягне Ірына Дарафейчук. Спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта ЗША ў Беларусі Джон Коул падзякаваў Лукашэнку за вызваленне палітвязняў. Паводле афіцыйных звестак, з 18 вязняў, якіх напярэдадні памілаваў Лукашэнка, 15 асуджаныя паводле так званых экстрэмісцкіх артыкулаў, то бок палітзняволеныя. Гэта яшчэ адзін важны крок у адносінах паміж ЗША і Беларусю, паколькі прэзідэнт Трамп даручыў мне вызваліць усіх палітвязняў. С Александром Лукашенком разговаривают мягко переговорщики с американской стороны, мягко. Но необходимо понимать, что вообще весь контекст считывается. Помимо того, что идут такие вот мягкие или куртуазные переговоры, где вот господин, уважаемый, там вот это все там мягенько, одновременно происходят события там в Венесуэле, в Иране, и вот это все и часть контекста. Напярэдадні палітычны аналітык Александр Класкоўскі ў эфіры Белсату адзначыў, што неўзабаве варта чакаць новых вызваленняў. Паводле маёй інфармацыі, закулісны дыялог з Мінскам, з Лукашэнкам наконт вызвалення чарговай групы палітзняволеных ідзе, і зноў жа, магчыма, нават да канца гэтага месяца у гэтым сэнсе будуць пазітыўныя звесткі. Паводле дамоўленасцяў з прадстаўнікамі Злучаных Штатаў, Лукашэнка летась выгнаў з краіны некалькі групаў палітвязняў, частку без дакументаў. Апошняе масавае вызваленне адбылося 13 снежня, калі 121 асобу вывезлі ва ўкраіну. Працягваецца і практыка вызвалення палітвязняў праз памілаванні, звычайна прымеркаваныя да святаў. Імёны гэтых людзей найчасцей не публікуюцца. Пры гэтым канвеер рэпрэсіяў і палітычных затрыманняў не спыняецца. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», з 2020 года ў Беларусі на падставе памілавання былі вызваленыя ці прымусова вывезеныя з краіны 605 палітычных зняволеных. Але за гэты ж час амаль 4,5 тысячы чалавек атрымалі статус палітвязня. Конечно, мы, правозащитники, настаиваем на том, что не только были освобождены политзаключенные, но были прекращены репрессии, новых политзаключенных не появлялось. Вот эта атмосфера страха должна уходить из общества и из страны. Тэма палітзняволеных у Беларусі не знікае і з міжнароднага парадку дня. Так у інтэрв'ю брытанскаму выданню «Таймс» нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі заявіў, што яго вызвалілі дзякуючы санкцыям захаду супраць Лукашэнкі і заклікаў не змякчаць іх. А камітэт абароны журналістаў запатрабаваў вызваліць радыёвядоўцу і музыку Алега Хаменку, асуджанага днямі паводле палітычна матываванай справы. Ірына Дарафейчук, Белсат. На фоне эскалацыі на Блізкім Усходзе даражэе долар. На сённяшніх гандляваннях беларускай валютна-фондавай біржы амерыканская валюта прыбавіла амаль 2,5 капейкі і вырасла да 2 рублёў 93 капеек. Афіцыйны курс долара паводле Нацыянальнага банку найбліжэйшымі днямі складае 2 рублі 90 капеек. Амерыканская валюта працягвае ўмацоўвацца ўжо 6-е гандляванне запар. Напярэдадні яе курс дасягнуў максімальнага значэння за 45 дзён. Сёння таксама вырас курс еўра да 3 рублёў 40 капеек. А вось расейскі рубель аслабеў.
Загінуў яшчэ адзін беларускі добраахвотнік, што змагаўся за ўкраіну. Пра гібель 40гадовага Васіля Рапіцкага паведаміла ягоная жонка. Васіль, нарадзінец Крупак, загінуў 4 сакавіка ад удару расійскага беспілотніка. У ваяра засталося 2 непаўналетніх дзяцей. Выказваем свае спачуванні сям'і. Афіцыйны дыялог паміж беларускай супольнасцю і структурамі еўразвязу. У Брусэлі прайшло паседжанне кансультацыйнай групы ЕЗ з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Сярод удзельнікаў прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, каардынацыйныя рады і грамадскія актывісты. Перш за ўсё мы фокусуемся на палізняволеных, на вызваленні людзей, на рэпрэсаваных, але таксама шмат гаворым пра дапамогу грамадзянскай супольнасці, медыа, культуры. Але, канешне, асобным крокам гэта ідзе абмеркаванне бяспекі ў рэгіёне. І зараз у Еўропе абмяркоўваецца агульнаеўрапейская стратэгія па бяспекі. Беларусь павінна быць уключаная ў гэты дыялог, бо зразумела, што без вольнай свабоднай Беларусі не будзе бяспечнай Еўропы, і тут нашыя інтарэсы нашай Беларусі і Еўропы супадаюць. З'язджайце, але самастойна. Амбасада Беларусі ў Тэхеране апублікавала зварот да грамадзянаў нашай краіны, якія цяпер у Іране. На 7-й дзень вайсковай аперацыі Ізраілю і ЗША ў дыпламатычнай місіі звярнулі ўвагу агулам на сітуацыю на Блізкім Усходзе. Каб пакінуць Іран, беларусам прапанавалі абіраць наземныя маршруты ў Арменію альбо Азербайджан. Эвакуяваць пасажыраў з Блізкага ўсходу працягвае Белавія. Чарговы вывазны рэйс з Дубаю анансаваны на сёння. Напярэдадні ўвечары самалёт нацыянальнай авіякампаніі даставіў у беларускую сталіцу з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў яшчэ 281 пасажыра. Такім чынам, за гэтыя дні Белавія ўжо вывезла з Дубаю больш за 700 чалавек. Раніцай 5 сакавіка вярнуліся ў Менск 164 пасажыры, якія адпачывалі ў аманскай Салале. У Белавіі таксама адзначылі магчымасць вывазных рэйсаў з Дохі, але калі неба над Катарам адкрыюць. Тым часам кіраўнік МЗС Максім Рыжанкоў патэлефанаваў свайму азербайджанскаму калегу Джейгуну Байрамаву. Размаўлялі пра нядаўняе падзенне іранскіх беспілотнікаў у Азербайджане, у аэрапорце Нахчывану, а таксама побач з вясковай школай. Рыжанкоў, цытата, выказаў занепакоенасць эскалацыяй на Блізкім Усходзе. Тым часам Азербайджан абвесціў мабілізацыю і прывёў узброеныя сілы ў стан баявой гатоўнасці. Іншыя навіны замежжа вашай увазе. Украінскія вайскоўцы будуць ахоўваць амерыканскія вайсковыя базы на Блізкім Усходзе, паведамляе Reuters. Гэта можа адбыцца найбліжэйшымі днямі. Раней Владзімір Зяленскі паведаміў пра просьбу ЗША дапамагчы ў супрацьдзеянні іранскім беспілотнікам. Партнёры звяртаюцца да Украіны з просьбай дапамагчы ў абароне ад дронаў «Шагет», бо мы маем экспертызу і рэальны аперацыйны досвед. Такія запыты паступілі і з амерыканскага боку. Апошнімі днямі я размаўляў з лідарамі ААЭ, Катару, Бахрэйну, Іорданіі і Кувейту. Таксама адбудуцца перамовы з іншымі рэгіянальнымі лідарамі. Украінскія перахопнікі для адбіцця атак іранскіх дронаў разглядаюць як таннейшую альтэрнатыву сістэмам «Пэтрыят». Россия перадае Ірану выведніцкую інфармацыю пра амерыканскія вайсковыя караблі і самалёты на Блізкім Усходзе, што дапамагае Тэхерану наносіць удары па гэтых цэлях, паведамляе Washington Post. Пры гэтым Кітай такой інфармацыі Ірану як быццам не дае. Узровень дапамогі з боку Расіі пакуль не да канца зразумелы. Амерыканскія вайскоўцы нанеслі удар па падземных пускавых сістэмах Ірану. Паводле кіраўніка рэгіянальнага камандавання ЗША на Блізкім Усходзе Брэда Купера, бамбавальнікі-невідзімкі B-2 скінулі дзясяткі бетонапрабівальных бомбаў на глыбока схаваныя ракетныя сістэмы. Са словаў міністра вайны ЗША Піта Гексета, гэткія захады дазволяць Вашынгтону атрымаць поўнае панаванне ў небе. У Угоршчыне затрымалі 7 працаўнікоў украінскага Ашчадбанку, якія перавозілі з Аўстрыі ва ўкраіну $40 мільёнаў, 35 мільёнаў еўраў і 9 кілаграмаў золата. Супраць іх вядуць крымінальнае расследаванне паводле падазрэння ў адмыванні грошай. Будапешт сцвярджае, што сярод затрыманых былы генерал украінскай спецслужбы. Агулам толькі сёлета праз тэрыторыю Угоршчыны ва ўкраіну перавезлі больш за $900 мільёнаў, 420 мільёнаў еўраў і 146 кілаграмаў залатых зліткаў.
Мы патрабуем тлумачэння і адказу на пытанне, ці толькі перавозяцца гэтыя грошы праз Вугоршчыну, ці часам яны тут спыняюцца, і ці не могуць гэтыя сродкі выкарыстоўвацца кімсьці ў Вугоршчыне ў чыіхсьці інтарэсах. Украіна назвала гэтыя дзеянні захопам закладнікаў і рабаваннем, ды заклікала сваіх грамадзянаў не наведваць Вугоршчыну. Адносіны паміж Кіевам і Будапештам пагоршыліся пасля спынення паставак расійскай нафты праз тэрыторыю Украіны. Ян Федарович, Белсат. Свята вялікага спорту ў Італіі працягваецца 14-ми зімовымі паралімпійскімі гульнямі. Менш як праз 2 гадзіны стартуе афіцыйная цырымонія адкрыцця. Яна адбудзецца ў амфітэатры ў Вероне, які зусім нядаўна праводзіў алімпійцаў з усяго свету. Старажытны аб'ект змяшчае 15 000 чалавек і ўжо сёння зноў нагадае гледачам і удзельнікам спаборніцтваў пра гістарычную значнасць падзеі. 4 спартоўцаў з Беларусі змогуць выступіць на зімовых паралімпійскіх гульнях пад дзяржаўным сцягам. Гаворка пра спаборніцтвы ў лыжных гонках. На старт выйдуць Валянціна Берыла, Лідія Лобан, а таксама Дар'я Фядьковіч і Роман Свірыдзенка. Раней беларускія і расійскія паралімпійцы былі пазбаўленыя права выкарыстоўваць дзяржаўную сімволіку праз санкцыі, уведзеныя пасля пачатку вайны ва ўкраіне. Аднак летась у верасні паралімпійскі камітэт аднавіў сяброўства гэтых нацыянальных камітэтаў. Чыноўнікі ўкраіны і Еўразвязу хутка адрэагавалі на навіну. Відповідно до регламенту, Росія, Білорусь... Згодна з рэгламентам, Расія і Беларусь не маюць ліцэнзій на ўдзел у паралімпійскіх гульнях у Італіі. Аднак спецыяльныя месцы ім былі вылучаныя. Больш за тое, Расія атрымала найбольшую колькасць сярод усіх краінаў, якія падалі заяўкі на дадатковыя месцы. Хіба гэта не яскравы прыклад таго, як Міжнародны паралімпійскі камітэт прытрымліваецца палітычных курсаў дзеяння? На гэты момант вядома пра 14 краінаў, якія збіраюцца байкатаваць цырымонію адкрыцця паралімпіяды. Сярод іх Украіна, Вялікая Брытанія, Чэхія, Фінляндыя, Польшча. Тэлеканалы шэрагу краінаў заявілі, што падчас выступу на спаборніцтвах беларускіх і расійскіх атлетаў будуць уключаць у сваім эфіры рэкламу альбо паказваць баннеры на падтрыманне Украіны. Яшчэ да старту гульняў адбыўся скандал, звязаны з форму зборнай Украіны. Міжнародны паралімпійскі камітэт забараніў першапачатковы дызайн параднай формы каманды, назваўшы яго палітызаваным. На ім была мапа дзяржавы ў межах 1991 года. Новую форму паспелі вырабіць і даставіць, але ў шмат каго з украінцаў засталося пытанне, у чым палітызаванасць міжнародна прызнаных межаў. У Мілані і Картына Дампэца разгуляюць 79 камплектаў узнагародаў. У 6 відах спорту возьмуць удзел амаль 670 спартоўцаў. Дэбютуюць на зімовай паралімпіядзе атлеты з Гаіці, Партугаліі, Паўночнай Македоніі, Чарнагорыі і Эль-Сальвадору. Адзначым, што ў кожным з відаў ёсць асобныя катэгорыі абмежавання фізічных магчымасцяў, у якіх і будуць вызначаны пераможцы. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Кіпрыёцкі след у лукашэнкаўскіх схемах. Сям'я экс-прэзідэнта Кіпру Нікаса Анастасіядыса магла дапамагаць набліжаным да ўзурпатара-бізнэсоўцам абыходзіць санкцыі Еўразвязу. Пра гэта распавядае беларускі расследавальніцкі цэнтр. Галоўным фігурантам справы выступае Юрый Чыж, якога доўгі час называлі гаманцом Лукашэнкі. Юрыдычная кампанія Анастасіядыса абслугоўвала бізнэсоўца нават тады, калі ягоныя актывы ў ЕЗ мусілі быць замарожаныя пасля ўвядзення санкцыяў у 2010-м. Грошы пералічваліся пад выглядам адміністрацыйных выдаткаў, але гэта не ўсё. Расследавальнікі сцвярджаюць, кіпрыёцкія фірмы былі залучаныя ў схему, калі расійскія нафтапрадукты вывозіліся праз Беларусь без выплаты мытаў у бюджэт Расіі. Падрабязней пазнаёміцца з матэрыялам вы можаце на інтэрнэт-старонцы беларускага расследавальніцкага цэнтру. Міжнародная федэрацыя таварыстваў Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца ўзнавіла супрацу з Беларуссю. Прадстаўніцтва арганізацыі ў Расіі і Беларусі падпісала план супольных захадаў з Міністэрствам замежных справаў у Менску, заўважыла Радыё Свабода. У 2023 годзе беларускае таварыства Чырвонага крыжа страціла статус сябра міжнароднай федэрацыі пасля таго, як адмовілася здымаць з пасады генеральнага сакратара Дмітрая Шаўцова. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне ён
наведваў Луганск і Донецк, а таксама фактычна прызнаў сваю датычнасць да вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. У Беларусі ж вясна пачынаецца з вялікай вады. Ратавальнікі паведамляюць ужо пра падтапленне ў 11 раёнах краіны. Актыўнае раставанне снегу і ўздыму ўзроўню рэк трымаюць у напружі 4 вобласці. Пра тое, дзе найбольш складаная сітуацыя, распавядзём у наступным матэрыяле. Вода ўжо літаральная на парозе. Ад пачатку вясны стыхія паспела закрануць прыватныя будынкі, падворкі ды прыдомныя тэрыторыі. Геаграфія паводкі пашыраецца ад Лельчыцкага раёна на поўдні да Бераставіцкага на захадзе. На Градзеншчыне вода зайшла ў 7 раёнаў, закрануўшы амаль 30 падвор'яў. А на Меншчыне ў вёсцы Бучаціна ратавальнікі ў пільным парадку адпампоўвалі ваду з участкаў дачнікаў, каб спыніць разліў. На Гомельшчыне будуюць супрацьпаводкавыя дамбы. Сегодняшний день все стабильно, каких-то серьезных проблемных вопросов мы не видим. Есть единичное обращение наших граждан. Оперативно включаемся в откачку воды, и вопросов от населения не возникает. Мы ожидаем плановое прохождение паводковой ситуации в поймах рек Припять, Сож, Днепр. Узровень вады ў рэках расце імкліва да 28 сантыметраў за сотні. Пры гэтым на Дняпры, Прыпяці і Сожы яшчэ захоўваецца лёд, таўшчыня якога месцамі дасягае 43 сантыметраў. Санітарныя службы заклікаюць да пільнасці. Паводка нясе рызыку інфекцыяў. Эпідэміёлагі раяць на час адмовіцца ад вады з калодзежаў і быць гатовымі да нашэсця грызуноў, якія ратуюцца ад вады ў жылых дамах. Ратавальнікі застаюцца ў рэжыме кругласотневага маніторынгу. Андрей Сульжыц, Белсат. На 88-м годзе пайшоў з жыцця апошні наш паэт-сучаснік, што насіў званне народнага паэта Беларусі Уладзімір Карызна. За дзесяцігоддзі творчага шляху ён выдаў дзясяткі зборнікаў, а таксама стаў суаўтарам словаў постсавецкага гімну. Апошнія дні жыцця паэта былі адзначаныя нечаканай папулярнасцю ягонай творчасці ў соцсетках пасля віруснага відэа, на якім жанчына спрабавала прачытаць адзін з карызнавых вершаў, але літаральна ламала язык аб складаныя моўныя канструкцыі. Спадарства, калі вы глядзіце нас у Ютубе, ставце ўпадабанні, пакідайце каментары, памятаючы пра ўласную бяспеку. Наперадзе студыя Белсат, якую падрыхтаваў мой калега Віталь Бавін. Вітаю спадарства, Максім Рыжанкоў і афрыканская чарапаха. Ці гэтага выніку ў выглядзе адзінага фотаздымку з паездкі міністра замежных спраў у Гану і тога мы чакалі. Зрэшты, што стаіць за гэтай паездкай, даведаемся ўжо неўзабаве. Таксама паразмаўляем пра стратэгію вызвалення палітычных зняволеных, так што запрашаем наш эфір. Заставайцеся разам з намі, глядзіце студыю Белсат. Спадарства, дзякую, што вы з намі. Мы ж распачынаем студыю Белсат, і як заўсёды на пачатку зварот да вас, шаноўныя гледачы, тыя, хто нас глядзіць у Ютубе, мае магчымасць узяць удзел у ананімным апытанні. І сёння мы хацелі б у вас запытаць наступнае. Ці вызваліць Коул, спецпрадстаўнік ЗША па Беларусі, ўсіх палітвязняў? 4 варыянты адказу. Так, не, часткова і чацвёрты варыянт Лукашенка пасадзіць іншых. Галасуйце, цікава, якое вашае меркаванне? Гэтую тэму ўжо неўзабаве мы абмяркуем з нашым экспертам. Палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Юрый Дракахруст хутка з'явіцца на сувязі, а пакуль што, уласна, крышачку фактуры пад нашу размову спецпасланнік прэзідэнта ЗША Дональда Трампа ў справах Беларусі Джон Коул падзякаваў Лукашенку за вызваленне палітвязняў. Зрабіў ён гэта на сваёй старонцы ў соцсетцы X. Коул назваў гэты крок Лукашэнкі прыкметным у кантэксце стасункаў з ЗША. І зноўку нагадаў, што прэзідэнт ЗША Дональд Трамп хоча вызвалення ўсіх асуджаных паводле палітычных артыкулаў. Пакуль жа Лукашенка адной рукой выпускае палітвязняў, а другой набірае новых.
Прэс-служба паведаміла, што Лукашенко падпісаў загад аб вызваленні 18 чалавек, сярод якіх 15 палізняволеныя. Іхных імёнаў не назвалі, але вядома, што большасць жанчыны. Тым часам працягваюцца палітычна матываваныя суды. Надойчы стала вядома, што спартоўцы, прызёрцы чэмпіянату Еўропы па пляжным рэгбі Марыі Шакуры прысудзілі хатнюю хімію за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Таксама стала вядома, што суд над журналістам Паўлам Дабравольскім праходзіць у закрытым рэжыме. Судзяць яго за нібыта здраду дзяржаве. А напрыканцы лютага былыя менеджеры баранавіцкага выдання «Інтэкс-прэс» Уладзімір Янукевіч і Андрэй Пакаленка атрымалі 14 і 12 гадоў адпаведна, таксама за здраду дзяржаве. Праваабаронцы паведамляюць, што вядома сама меней пра 183 асобаў, якіх узялі пад варту паводле так званай справы Гаюна. Таксама сёння стала вядома, што журналістку Ціну Палынскую і дачку Маргарыту Рабіновіча судзілі да 2 гадоў пазбаўлення волі у калоніі кожную, пра што піша праваабарончы цэнтр «Вясна». Но ўжо зараз, як мы і абяцалі, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Юры Дракахру з намі на відэасувязі. Спадар Юры, вітаем вас, добры вечар, дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар, вітаю вашых гледачоў. Спадар Юры, ёсць меркаванне, што Лукашенко выпускае палітзняволеных, каб даслаць нейкі сігнал Вашынгтону, што, маўляў, ну вось давайце, я іду насустрач вам, давайце працягваць гэтую вялікую угоду. Ці спадзяецца таксама Лукашенко на тое, што ў Вашынгтоне не заўважаць вось гэтыя новыя прысуды, бо цягам апошніх некалькіх дзён мы пачулі вялікую колькасць пераследу перадусім нашых калегаў-журналістаў? Магчыма, і разлічваю. Справа ў тым, што 28 лютага, у дзень, калі пачалася амерыканская военная аперацыя в Іране, з вуснаў прэзідэнта Трампа, ці за дзень да этого, ну, там блізка, прыгучалі словы, калі его журналіст пытаў, як там у Беларусі, як там перамовы ідуць. Трамп сказаў, у нас выдатныя адносіны, мне вельмі падабаецца тамтэйшы лідар. Ну, я думаю, что это такая была, что называется, анестезия для Лукашенки, что не трэба ўжо надта выказваць сваё незадавальненне амерыканскай аперацыі. І так і атрымалася. Лукашенко толькі на 3-й дзень выказаў сваё шкадаванне з прычыны гібелі Алі Хаменеі, лідера Ірана, але ў такіх даволі как бы мягких тонах, ну, значно больше мягких, чем то, як это выказаў Путин. Вот. Ну и вот был зроблены этот жест вызвалення яшчэ невялічкай порцыі, скажем так, колькасці палітвязняў, як знак того, что, не гледзячы на вайну, мы готовы працягваць дыалог. Ну и як бы пас быў прыняты в Вашынгтоне спадаром Коулам, что да, дзякуй. Как бы мовіць, крок в правильном накірунку. Вось. Так что размова працягваецца. Ну а что тычыцца того, что репрессии працягваюцца, ну, ведаеце, справа ў тым, что американские прадстаўнікі і той же спадар Коул, его папярэднік на перамовах Кіт Келах казалі, ну так мы ведаем про эту з'яву, ну, будем ее вырашаць, может быть, калі-небудзь. Вот у нас зараз як бы задача вызваляць тых, хто сядзіць, што, дарэчы, спадар Коул вот і цяпер нагадаў, сказаўшы, што ну, прэзідэнт Трамп мне даручыў вызваліць всіх, ну вот я і выконваю. А тое, што колькасць павялічваецца, ну павялічваецца. Ему, дарэчы, таксама это пытанне задавалі, і он вот прыкладна так, як я вам зараз адказваю, так і казаў, ну да, ну мы ведаем. Спадар Юрый, але мы бачым, што, на жаль, не ўсе людзі могуць дачакацца гэтага вызвалення. Навіна з апошніх дзён памерла палітзняволеная на хатняй хіміі Алена Панкова. То бок, акрамя таго, што ёсць нават драконаўскія выракі для новых палітвязняў, маем як бы чарговую смерць чалавека пакаранага паводле палітычнага артыкулу. Больш за год ужо прэзідэнт ЗША Дональд Трамп знаходзіцца на другой кадэнцыі зноў ва ўладзе. І гэты працэс перамоваў, працэс вызвалення палітвязняў усё цягнецца і цягнецца. А Лукашенко цэдзіць вось гэтыя порцыі, вызваляе людзей, часам тых, каму мала засталося сядзець за кратамі і гэтак далей. Ці тут Лукашенко, на вашу думку, не рызыкуе, што ён можа праз зацягванне працэсу згубіць нейкія магчымасці?
Так не выглядае. Ну, ведаеце, калі вы мне задаёце вот такое пытанне, я магу вам адказаць толькі, што я не спадаркоў. Ну вот, калі ён кажа, што ну да, мы в курсе, но вот мы вызваляем тых, хто ёсць. А калі эта колькасць як бы фактычна не меняется, то ну а што я магу зрабіць? Ну это магчыма будзе наступным пунктам наших перамоваў, адказвае спадаркоў. Ну вот я могу вам толькі паўтарыць тое, што кажа ён. Сказаць, што для них это сакрэт, это не сакрэт, яны ведаюць. Сказаць, што яны так рэагуюць таму, што я не ведаю чаму. Магчыма, таму, што як бы калі вызваляюць, умоўна кажучы, там Беляцкага, там Бабарыку, Колеснікаву, про это піша весь свет. А калі пасадзяць яшчэ там, я не ведаю, 10 ці 100 чалавек, ну, свет як бы рэагуе менш эмацыйна, таму што ну, не в адной Беларусі людзей сажаюць турму. Магчыма, такое тлумачэнне. А калі Джон Кол кажа про тое, што Дональд Трамп яму даручыў вызваліць усіх беларускіх палітвязняў, гэта таксама якім чынам аказвае нейкі ціск на Александра Лукашэнку? Ну, справа ў тым, што я думаю, што тут насамрэч не проста Трамп даручыў. Я думаю, што нейкая папярэдняя дамоўленасць была. І я думаю, што і Лукашенко даваў згоду на вызваленне всіх, хто сядзіць на дадзены момант. Вось. Я не думаю, што вот просто Трамп даручыў і як бы рабі як можаш. Я думаю, што нейкія абяцанні такія не вельмі пэўныя з боку Лукашэнкі былі. Але і я па шчырасці сумняюся вот пры цяперашнім стане двухбаковых адносінаў, што Лукашенко абяцаў, што я всіх вызвалю першае, а другое больш нікога сажаць не буду. Вот это ён наўрад ці абяцаў па шчырасці, я не думаю. Ну, а что тычыцца выканання нават гэтага, так бы мовіць, абяцання, цяжка сказаць. Справа ў тым, што ўсё ж такі і вайна ёсць фактарам, а самае галоўнае, Масква ёсць фактарам. І мы памятаем, вот пэўны час таму, пару тыдняў таму, быў такі залп расійскіх каментароў. Это был и СВР, служба внешней разведки, и российские дипломаты, Захарова, Галузин. И Захарова, принамсі, тогда казала, что мы вітаем, что белорусские улады як бы навели порядок, сажают кого трэба. Ну, магчыма, что вот вызволенне так вот прям всех, кто сядзіць, ну, расейцам, может быть, и не тое, чтобы не спадабалася, им все роўна. Але вот яны бы лічылі, што это ці не дэстабілізуе это сістэму ў Беларусі, ці не надта вялікай саступкай Вашынгтону это будзе, ці не надта вялікім збліжэннем. Мы з вами лічым, што Лукашенко не надта блізка як бы ідзе насустрач амерыканцам. А ў Москве лічаць, што надта блізка, занадта блізка, што это можа і закранаць інтарэсы России. Лукашенко з гэтым павінен лічыцца, он гуляецца з Москвой, он гуляецца з Вашынгтонам. А на вашу думку, Москве не падабаецца ўвогуле вось гэты дыялог, які з Лукашэнкам адбываецца? Яны не ўспрымаюць гэта, як не ведаю, в акно магчымасцяў новае, што вось, маўляў, іхны там хаўруснік, падданы, як мы яго там характарызуем, мае дадатковую сувязь з Амерыкай. І будзе расійскі інтарэс. Я думаю, што ў них стаўленне дваістае. Справа ў тым, што я хочу нагадаць, што власна гэты дыялог пачаўся з таго, это был, принамсі, тады адзін з матываў, што Лукашенко быў асобным каналам для, як бы мовіць, канфідэнцыйнай, делікатнай камунікацыі з Крамлём. Такі, якога не было, вот такога іншага не было. Чаму, як, меня не пытайце, не ведаю. Трампу видней, чаму. І Путіну видней. Это все ж таки был канал паміж імі. Он быў карысны і для Путіна, і для Трампа. І таму, як бы, они не былі супраць. Акрамя таго, як бы, вот эта камунікацыя Лукашэнкі з Вашынгтонам, ну, яна і для России открывае нейкія магчымасці. Это прецедент. Вот, што Америка можа зняць санкцыі супраць фактычна краіны суагрэсара. Ну, зможа з суагрэсара, можа зняць і з агрэсара. Магчыма, этим смягчэннем санкцый можна скарыстацца, ну, напрыклад, там, я не ведаю,
поставляют, скажем, детали для Боингу в Беларусь. Но, может быть, их можно потом там, в Россию передать. Я этих схем не ведаю. Но, принамсі, расейцы таксама могуць скарыстацца гэтым. І таму, калі б яны былі вот катэгарычна супраць, нет, ні в якім выпадку. Так я думаю, што Лукашенко просто забаранілі. Вот. Але як бы пэўныя перасцярогі у них ёсць. І яны вот этим залпам сваіх каментароў показалі, што Лукашенко з іх пункту гледжання, ну, скажем так, наблизіўся да чырвонай лініі вот этих вот адносінаў, что, ну да, это як бы и нам выгодно, и мы сами, Москва сама вядзе перамовы, там этот Дмитриев, здаецца, як это прадстаўнік Кремля, так он весь час гойсае по Америце. Да? Дмитриев, пробачьте, так. Так. Да. Ну вот. Так что это не та ситуация, что Москва с Вашингтоном не размаўляе, а Лукашенко размаўляе. Она таксама размаўляе. Але, ну, у них пэўныя перасцярогі ёсць, і он іх павінен як бы улічваць. Але, ну, цяжка сказаць. Магчыма, все-таки вот тое, пра што і напрыканцы года мінулага казаў Коул, что вызволение, здаецца, он называл 1200, там ці колькі, ці 1000 он называл, 1000 человек. Ну, магчыма, это и адбудзецца. А вось тое, што Лукашенко не паляцеў на гэтую Раду міру, гэта таксама, на вашу думку, перасцярога, ён баяўся Москвы? Я думаю, что там даже Москва сказала хутчэй, что, ведаеце, вот не трэба. І мне здаецца, ну, як бы ёсць пэўны прэцэдэнт, ведаеце, Беларусь в свой час, яшчэ до 2020 году, калі-нібыта нармальная, ну, прынамсі не такія шчыльныя адносіны з Москвой былі. Беларусь выходзіла ў так званае ўсходняе партнерство з еўразвязам, дзе была Беларусь, но не было России. І Лукашенко спачатку туды просто не запрашалі, таму што он дыктатар, а потым уже і запрашалі, а он не ехал. Потому что в Москве нават тады казали, что нет, вот как бы присутничать на саммитах организации, в якую выходит Россия, не выходит Россия, выходит Беларусь, ну это кепска. И он туды не ездил. И я думаю, что он и зараз не поехал. Таму ж. Але, ну вот, як бы, тым не менш, дыялог ён працягвае. Я думаю, что и вызваленне Статкевича и Левой таксама был жест на адрес Вашингтона. И вот вызваленне вот этой апошняй партии палітвязняў зроблены уже пасля пачатку войны. А вот война войной, можно назвать ее вероломством, як было сказано в его заяве, але у нас свои адносіны працягваюцца, и никто их разрывать не збіраецца. Як бы для публікі беларускай, у тым ліку і для России, вот ёсць Грыша Азарёнок, які раве, свой джихад абвяшчае. Вот, ну это так, это не звяртайце увагі. Звяртайце увагу вот на тое, што робіць Лукашенко. А Лукашенко вот вызваліў яшчэ невялічкую порцыю, ну так вот, как бы, колькі змог. Лукашенко вызваляе палітвязняў, безумоўна, пры дапамозе беспасярэдняга ўдзелу ў гэтых працэсах Вашынгтону. А што датычыць Европы і еўрапейскіх санкцыяў, да прыкладу, нобелевскі лаўрэат Алесь Бяляцкі ў інтэрв'ю брытанскаму выданню The Times заявіў, што яго вызвалілі дзякуючы санкцыям Захаду супраць Лукашэнкі і заклікаў у тым ліку не змягчаць гэтых санкцый. Гаспадар Юрый, ну, на ваш погляд, ці сапраўды Еўропа нейкім чынам уплывае вось на працэсы вызвалення палітычных зняволеных? Перадусім, калі мы кажам пра гэтыя санкцыі, якія былі ўведзеныя не за палітычных зняволеных, а перадусім за суудзел Беларусі ў вайне супраць Украіны. Ну, видите, я бы сказал, что формула, которую огучил Олесь Беляцкий, она, ну, скажем так, мягко кажучи, неполная. Потому что сур'ёзныя санкцыі, в тым ліку эканамічныя санкцыі, былі ўведзеныя з пачатку вайны, з лютага 22 году, і яны узмацняліся год ад году. Але вызваленне, скажем так, знакавых палітвязняў, такіх як Алесь, пачалося
толькі ў 25 годзе. Пачалося тады, калі прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп пачаў новую палітыку. А эта новая палітыка палягала ў абмене, палягала ва взаемных уступках. У тым ліку і як бы прэстыжных, калі там Лукашэнку называлі паважаны прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, там запанкі дарылі, запрашалі ў Раду міру і здымалі санкцыі, змягчалі санкцыі. Ну, вот это был обмен. І таму казаць, што его вызвалілі толькі таму, што былі санкцыі. Санкцыі былі ў 22-м, 23-м, 24-м годах, калі Алесь сядзеў, працягваў сядзець, і яны не спрыялі его вызваленню. А паспрыяла его вызваленню ізноў жа новая палітыка Дональда Трампа. Ну, можна сказаць, што калі б санкцый не было, так Трампу не было б што мяняць на таго ж Алеся. Но он менял, и вызваленне адбылося дзякуючы абмену. Можно казаць, што это абмен быў неправільны, амаральны. Ну, это магчымыя аргументы. Но казаць, што Алесь выйшаў толькі таму, што былі санкцыі, ну, это, я бы сказал, як я сказаў, это не поўнае тлумачэнне. Ну так, перадусім ён кажа пра еўрапейскія санкцыі. Весь час спадар Юрый, задаемся пытаннем вось гэтыя гады. Што можа спыніць рэпрэсію ў Беларусі? Ці толькі змена палітычнага рэжыму, ці ўсё ж такі Лукашенко можа адматаць сітуацыю да 19-го, ну, умоўна, да пачатку 20-го года, і хто гэта можа зрабіць? Ваша меркаванне? Ну, калі разважаць по прэцэдэнту, што называецца, то двойчы это адбывалася. Это адбывалася пасля 8-го году, это адбывалася пасля 15-го году. Калі была заключена сделка, тады як бы мотором этой сделки быў еўразвяз в абодвух выпадках. Злучаныя Штаты трымаліся так в баку і прахалодна ставіліся да гэтага. Ну, магчыма, нешта падобнае і зараз можа адбыцца, і магчыма Дональд Трамп это і мае на увазе, што нешта такое можа адбыцца. Это не значит, что это будзе вяртанне ў 16-й год, што не будзе ніякіх палітвязняў, што рэпрэсіі не будуць як бы працягвацца, што палітвязняў новых не будзе, і пасля 16-го году іх практычна до 20-го году амаль не было. Ці магчыма это? Ну, это ёсць пэўная рызыка в этом варыянце, пра што гаворыць і Алесь Беляцкі, але ёсць рызыка і ў іншым сцэнары, якой адстаивае і Алесь Беляцкі, і Светлана Тихановская, якая кажа, што трэба ўзмацняць санкцыі. Ну, я яшчэ раз паўтару, да 25-го году яны ўзмацняліся, і пакуль не прыйшоў Трамп, нават таких невялічкіх саступак, як вызваленне некалькіх палітвязняў, некалькіх соцень палітвязняў, іх і не было. Лукашенко нікога і не вызваляў да таго, як прыйшоў Трамп. Так што ці працяг гэтай палітыкі, а потым, ведаеце, вот, што тычыцца зніжэння, ну, у сэнсе ўзмацнення санкцый. Вот я паглядзеў, цікавая такая лічба. З 21 по 25 год экспорт Беларусі ў еўразвяз упаў 14 разоў. 14 разоў. При тым, што экспорт ва все астатнія краіны свету не змяніўся, як вкапаны, 40 мільярдаў даляраў. И в этом сенсе, ну, коли экспорт упал 14 разов, куда его снижать далей? Там это уже 400 миллионов долларов засталося. Это, в принципе, вельми не шмат. Но будет 40. И что? Лукашенко рухнет? Его режим рухнет? Нет. При том, что я кажу, весь гандль 40 миллиардов. Ну, мне не відавочна. Я не ведаю, может быть, Тихановская ці Беляцкі ведае, як бы на колькі павінны быць санкцыі узмоцненыя, каб Лукашенко встаў на колени. Может, они ведают, я не ведаю.
Спадар Юрый, літаральна вельмі кароткае пытанне. Мы сёння задавалі яго нашым гледачам у YouTube-трансляцыі. Ці вызваліць Джон Коул усіх палітвязняў? Варыянты адказаў так, не, часткова, альбо Лукашенко пасадзіць іншых. Як вы мяркуеце? Ну, тут моя надея. Я хотел бы, чтобы вызвали. Я верю, что Коул этого хочет. Я думаю, что Лукашенко так само это может сделать. Я повторю, есть досвід 8-го, есть досвід 16-го годов, які дозволяє сказать, что вот нема у него такой вот как бы абсолютной забабоны. Нет, не вызвали ни под каким, ни за что. За что-то вызволить. А это уже пытанне гандлю. Будем за гэтым абавязкова сачыць. Дзякуй вам вялікі за гэты аналіз і за гэтую размову. Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік радыё Свабода. У Брусэлі адбылося чарговае штогадовае паседжанне працоўнай групы ЕЗ Беларусь. На сустрэчы абмяркоўвалі цяперашнюю палітычную сітуацыю ў нашай краіне, санкцыйную палітыку і падтрыманне грамадзянскай супольнасці ды незалежных медыяў. А таксама праблемы беларусаў, якія пасля хвалі рэпрэсіяў апынуліся за мяжою. Асобнай тэмай стала мабільнасць, у тым ліку магчымасці атрымання шэнгенскіх візаў. Падрабязней пандэнта Алеся Сіліча. Працоўная група ЕЗ Беларусь – гэта фармат кансультацыяў паміж Еўразвязам і Беларуссю. Звычайна такія кансультацыйныя механізмы існуюць паміж ЕЗ і ўрадамі дзяржаваў. Але ў выпадку Беларусі сітуацыя іншая. Дыялог вядзецца не з афіцыйным Менскам, які ў Брусэлі ўспрымаюць як нелегітымны, а з прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных інстытутаў. Журналістаў, як і раней, на паседжанні не дапусцілі, таму пра яго вынікі можна меркаваць толькі з каментароў некаторых удзельнікаў. А паводле удзельнікаў сёння абмяркоўвалі як унутраную сітуацыю ў Беларусі, так і падтрымку інстытутаў, што былі створаныя беларускім дэмакратычным рухам пасля падзеяў 2020 года, координацыйнай рады, аб'яднанага пераходнага кабінету ды іншых ініцыятываў. Тое, што Еўразвяз працуе з дэмакратычнымі сіламі Беларусі на ўзроўні кансультатыўнай групы, гэта вельмі вялікае дасягненне ў нашых еўрапейска-беларускіх адносінах. Канешне, перш за ўсё мы фокусуемся на палізняволеных, на вызваленні людзей, на рэпрэсаваных, але таксама шмат гаворым пра дапамогу грамадзянскай супольнасці, медыа, культуры. Але, канешне, асобным крокам гэта ідзе абмеркаванне бяспекі ў рэгіёне. Падчас сустрэчы удзельнікі закранулі пытанне адказнасці за злачынствы рэжыму Лукашэнкі, у тым ліку за рэпрэсіі супраць уласных грамадзянаў, падтрымку расійскай агрэсіі супраць Украіны ды іншыя парушэнні міжнароднага права. Паводле прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных структураў гэтыя тэмы ўсё часцей уздымаюцца ў кантэксце магчымых міжнародных прававых механізмаў. Шмат тэмы было прысвечана палітзняволеным у Беларусі, што трэба рабіць, каб вызваляць палітычных зняволеных. Дарэчы, вельмі цікава, што на працягу апошняга года Еўрапейскі саюз не ўводзіў санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі менавіта асобным пакетам. Год Еўрапейскі саюз фактычна заняў пазіцыю пра тое, што мы вам кажам, калі вы гатовы мяняць палітыку, мы не ўводзім санкцый. Прадаўжэнне старых, гэта зразумела натуральна, бо не мяняе палітыку, але мы не ініцыюем новых. Што на гэта адказаў рэжым? Новыя палітычныя зняволеныя, новыя рэпрэсіі, гібридная агрэсія супраць Еўрапейскага саюза, падтрымка агрэсіі супраць Украіны і злачынствы, акты сабатажа, злачынствы супраць беларусаў па-за межамі Беларусі. Асобная частка сустрэчы была прысвечаная мабільнасці беларусаў, у тым ліку тых, хто пасля рэпрэсіяў мусіў пакінуць радзіму і цяпер жыве ў краінах Еўразвязу. У гэтым кантэксце абмяркоўваліся праблемы з адкрыццём і абслугоўваннем банкаўскіх рахункаў, пытанне легалізацыі статусу ў краінах пражывання, дакументы для дзяцей, якія нараджаюцца ў беларускіх сем'ях за мяжой, ды і іншыя адміністрацыйныя цяжкасці, з якімі сутыкаюцца беларусы ў эміграцыі. Абмяркоўваліся і праблемы беларусаў, якія працягваюць жыць у краіне і маюць цяжкасці з атрыманнем шэнгенскіх візаў. Мы дакладна павінны зразумець, што гэта палітыка Лукашэнкі прывяла да таго, што шмат консулаў былі выкінутыя з Беларусі. Яны былі дэпартаваны. І Лукашэнка не дае магчымасці еўрапейскім краінам прызначыць новых консулаў, павялічыць штаты. І гэта ўплывае у тым ліку на магчымасці Еўрапейскага саюза выдаваць больш віз. Але мы аргументавалі і звярталіся да Еўрапейскага саюза рабіць усё магчымае і немагчымае дзеля таго, каб адчыняць дзверы для беларусаў у Европу. Бо сам Лукашенко на апошняй сустрэчы з Пуціным сказаў, што ўсе беларусы хочуць толькі аднаго ездзіць у Расію. Не, гэта хлусня.
Таксама абмяркоўвалася, як еўразвяз можа мацней падтрымліваць беларускія дэмакратычныя інстытуты і грамадзянскую супольнасць, якія працягваюць працу, нягледзячы на рэпрэсіі ўнутры краіны. Гаворка ішла і пра тое, што прыкметаў змены палітыкі рэжыму Лукашэнкі ні ўнутранай, ні вонкавай пакуль не відаць. Сённяшняе паседжанне працоўнай групы ЕЗ Беларусь завяршылася асабістай сустрэчай Святланы Ціханаўскай, Паўла Латушкі, Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі з кіраўніцай еўрапейскай дыпламатыі Каяй Калас. Алексей Белсад, Брюссель. На тым часам міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў зладзіў 72-гадзінны візіт у дзве краіны Афрыкі. Кіраўнік лукашэнкаўскай дыпламатыі наведаў у сталіцы Тога і Ганы. Прычым з паведамлення МЗС вынікае, што у абедзвюх краінах яго прымалі на ўзроўні прэзідэнтаў. Цікава, як да гэтага ставіцца Лукашенко. Тут часам у Тога абмяркоўвалі супольнае развіццё сельскай гаспадаркі, то Ганну дыпламаты з Менску назвалі вакном у заходнюю Афрыку, праз якое яны збіраюцца прадаваць айчынныя трактары. Ці былі нейкія канкрэтныя вынікі паездкі, аднак невядома. Не апублікавала прэс-служба і ніякіх відэа ды фота, акрамя Рыжанкова з чарапахай. Працаваць з краінамі Афрыкі Лукашенка загадвае сваім чыноўнікам рэгулярна. Да 2030 года ўлады плануюць экспартаваць на гэты кантынент тавараў на $1 мільярд. Пакуль жа экспарт вагаецца ў раёне 650 мільёнаў. Чысты экспарт без угнаенняў і нафтапрадуктаў увогуле каля 130 мільёнаў, што складае менш за 2% ад агульнага беларускага. Андрей Рудек, палітолог, афрыканіст і доктар філасофіі з намі на відэасувязі. Добрый вечар, Андрей. Дзякуй, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечер. МЗС Беларусі лічыць, што фотаздымак міністра замежных справаў Беларусі Максіма Рыжанкова з чарапахай – гэта метафора такая стратэгіі. Але мне асабіста падаецца, што гэта метафора пра тое, з якой хуткасцю Беларусь развівае экспартныя адносіны з краінамі Афрыкамі. Што вы думаеце, Андрей, пра Тога і Гану? Ну, смотрите, если чуть позволю вас дополнить, наверное, для меня все-таки фотография с черепахой, это, наверное, в контексте того, что показать, наверное, все-таки нечего было. Ну, то, что я думаю по поводу Ганы и Тога, смотрите, государства хоть и сопредельные, то есть Запад Африки, Западная Африка, но довольно-таки разные. Потому что Тога это все-таки авторитарный режим, фораг эсэзимный. Вот. А Гана это довольно-таки стабильная демократия, да, там в свое время были военные диктатуры, но Гана это стабильно демократическое государство, которое, кстати, поддерживает Украину, тоже именно на международном уровне и так далее. Тога чуть поспецифичное государство, но обои государства интересны в контексте, скажем так, выхода в Гвинейский залив, то есть портовой инфраструктуры, развития, ну и так далее. Но по поводу того, что сможет там поиметь Беларусь или не сможет, все-таки вопрос довольно-таки спорный. Бо мы калі бачым, напрыклад, на эканамічныя нейкія паказнікі, там вось калі пра Тога нават узяць, яна крышачку все ж таки беднейшая краіна, і там асноўныя экспартныя тавары гэта бавоўна, кава і какава. У нас у саміх у Беларусі бавоўна ёсць. Адмоўны гандлёвы баланс там складае на 2017 год ажно $6,5 мільярда. Ну то што там можа зацікавіць Менск, на ваш погляд? Ці все ж таки можна з гэтага того штосьці там вывести? Ці перадусім, конечно, штосьці прадаць? Ну, понятное дело, что речь идет, понятно, не о вывозе, а о продаже. То есть все традиционный, так скажем, набор. В первую очередь это удобрение, потому что Беларуси важно найти, конечно, рынок сбыта своих удобрений. Да, там были ослаблены санкции и так далее. Ну, для Африки вопрос, скажем так, по получению удобрений, тем более, если говорить о калийных удобрениях, они все-таки самые более продуктивные для развития сельского хозяйства. Понятное дело, даже для того же хлопка там и так далее, это будет, ну, скорее всего, полезно. Да, даже будем говорить для какао-бобов.
Вот. Но другой вопрос – это сельхозтехника. Но опять-таки я не думаю, что Беларусь сможет конкурировать там с поставщиками западными, там с той же Францией, там Соединенными Штатами. В этом сегменте, да, может чуть подешевле выйдет, но опять-таки вопрос сотрудничества с режимом, он довольно-таки чувствителен даже для того же Тога, да, там диктатура и так далее. Ну, диктатура признается, потому что там переписывалась Конституция, Форд Насингбе занимает уже должность не президента, а премьер-министра там, и так далее. То есть там происходит такая рокировка. Гана – это вообще, скажем, совсем другой вопрос, потому что демократическое государство, ну, последовательно поддерживает западное государство, то есть там даже сама модель правления президентской республики тоже, по сути, западная, там и парламентаризм, в принципе, довольно-таки развит по африканским меркам, поэтому даже, ну, проблематично будет сотрудничать. Ну, из Ганы, например, ну, чтобы могла вывозить Беларусь золото, опять-таки, алмазы, но может Беларусь быть. более имеет интерес. Ну да, но понимаете, Беларусь имеет, вернее, даже не Беларусь, мне не нравится, знаете, так именно генерализировать, то есть Лукашенко и его приближенные к нему там элиты определенные и так далее, они имеют интерес, знаете, работать в таких государствах типа Зимбабве, где можно там в черную, в серую работать, потом через схемы в Объединенных Арабских Эмиратах поставлять это все в Китай и продавать, то есть быть каким-то там, ну, младшим или младшим партнером младшего партнера, если еще там Россию вспоминать. То есть в схемах Китая, там, Объединенных Арабских Эмиратов. В Гане так не получится. В Гане там уже давным-давно стабильный рынок, то есть поделенный он и так далее. Там есть, конечно, проблема кустарных приисков, есть проблема определенная, там, вернее, в нелегальной добыче, но она ничтожно мала по сравнению с Зимбабве, там, Центральноафриканской республикой, то есть теми государствами, где Лукашенко тоже проявлял определенный интерес. Спадар Андрэй, на працягу дзесяцігоддзяў мы бачым, як Лукашенка альбо ягоныя чыноўнікі, не маючы магчымасць наведваць заходнія сталіцы праз ізаляцыю, ездзяць па краінах, скажем так, напрыклад, у Афрыку, у Азію, Паўднёвую Амерыку, па так званай дальняй дугі. Мы памятаем, як яшчэ з Чавесам Лукашенка абдымаўся. Гэта ўсё, ведаеце, у такую абгортку прапагандысцкую выводзіць, што вось, маўляў, рэжым Лукашэнкі выдатна пачуваецца ў свеце, супрацоўнічае з усімі і так далей. Аднак потым мы бачым, што некага глобальнага эфекту для эканомікі Беларусі гэта не прыносіць. Чаму, на вашу думку, няма нейкага такога вось відавочнага поспеху ад такіх візітаў? Ну, так откуда он будет? Вот вспомните даже визит, когда были взаимные визиты с Экваториальной Гвинеей, там тоже товарооборот, и Гвинею-Бисау даже можно упомянуть, очень даже хороший пример. То есть я специально искал, потому что Госкомстат Беларуси, ну, там, соответственно, институция, которая занимается статистикой, она перестала публиковать, в принципе, данные там по Африке очень давно, да, и, в принципе, данные по поводу внешней торговли с странами мира. То есть, ну, можно и с той стороны вытаскивать. То есть я уже, скажем так, заходил, искал именно в определенном тоже комитете статистики Гвинеи-Бисау, там, ну, насколько оборот ничтожно малый, то есть в районе, знаете, ну, я точно уже цифры не помню, ну, $1000. $1000 в макроэкономике это смешно. И когда называются там суммы миллионы долларов и так далее, откуда? То есть, ну, например, на примере той же Гвинеи-Бисау, основная экспортная единица Гвинеи-Бисау, экспортный товар, это кешью, орехи. Ну, интересно, если это поедет в Беларусь, опять-таки, но это морем. То есть для моря тоже должен какой-то доступ быть в Беларуси, которого нет. То есть через сопредельное государство. То есть не европейское государство, это будет Российская Федерация. То есть тоже понимаете логистику, это все дорого. Отправлять удобрения в Гвинею-Бисау, да, они заинтересованы в этом деле, но опять-таки вопрос сотрудничества с Беларусью, вопрос логистики. Если там ближе тоже Марокко, да, которая, да, фосфатные удобрения чуть похуже, чем калийные удобрения, но опять-таки вопрос логистики проще, ну и, понятно, не все удобрения, знаете, можно под какую-то определенную там почву удобрять, под какие-то определенные растения. Ну, я там не агроном, это лучше там какой-то другой эксперт с сельского хозяйства расскажет и с удобрений. Но опять-таки, то есть
банально проще привезти туда из Марокко, например, в Гвинею-Бисау, даже в те же страны Западной Африки. Поэтому, опять-таки, если упоминать потуги в Зимбабве там, и так далее, оно все разбивается в вопросы экономической целесообразности. Вот и все. Поэтому Беларусь, в принципе, то есть эти все истории, они действительно более имеют пропагандистский характер, нежели реально экономические. Ну, для страны. Экономически они могут иметь, знаете, для Лукашенко и для его определенных лиц, которые там на схемах определенных каких-то, ну, копеечных, но в рамках макроэкономики государства какие-то деньги действительно имеют. До рэчы, вось, калі кажам пра гэтыя сувязі з афрыканскімі краінамі досыць хрупкія. Вось вы, Андрэй, узгадалі Гвінею-Бісау. Лукашенко сустракаўся, калі не памыляюся, у мінулым годзе з прэзідэнтам гэтай краіны, а пазней, калі ён спрабаваў, гэты прэзідэнт, пайсці на новы тэрмін, там адбыўся пераварот у гэтай краіне, і гэты прэзідэнт мусіў увогуле уцякаць. Тым не менш, давайте яшчэ узгадаем пра аднаго чалавека вельмі важнага, пра спадара Зінгмана, Александра Зінгмана, бізнесоўца, які там дабывае шмат чаго цікавага для рэжыму Лукашэнкі. Ці вы ведаеце зараз, вось, на якім узроўні гэтыя сувязі захоўваюцца? Як ён сябе пачувае ў Афрыцы? Ну, я прямо не владею такой информацией, чтобы, знаете, прямо все рассказать, там именно с первых уст или с первых рук, но опять-таки, то, что я уже упоминал, то есть, да, определенные схемы имеются по поводу добычи группы ископаемых, там, Зимбабве, там, и так далее. То есть, ну, опять-таки, там даже были попытки в Демократической Республике Конго в свое время. Ну, то есть, ну, будем ориентироваться именно в данном вопросе, ну, на юг Африки. Смотрите, основная проблема в том, что вот эти все схемы, вот эти все, прошу прощения, там, решальничество и так далее, это вопрос именно не экономики Беларуси как страны, это вопрос там обогащения, соответственно, самого Лукашенко и определенной свиты его, собственно, ну, тот же упомянутый Зингман, собственно. Поэтому, как бы, да, повторюсь, благосостояние белорусов или вообще развитие Беларуси как страны, эта история вообще, ну, не имеет никакого продолжения. Андрей, дзякуй вялікі вам за гэтую экспертызу. Заўсёды цікава паразмаўляць пра гэты рэгіён. Ну і, канешне, за гэтую размову Андрей Рудык, палітолог, афрыканіст і доктар філасофіі, быў з намі на відэасувязі. А цяпер рубрыка «Жыццё рэгіёнаў», за якім мы сочым разам з БГ Медыя. Жыхары Слоніму ў садсетках паказалі стан некаторых дарог у прыватным сектары пасля зімы. Напрыклад, мясцовая жыхарка апісала сітуацыю так. Дарога размытая да немагчымасці, і пры гэтым грэйдерам яе перыядычна раўняюць, калі робіцца зусім невыносна. Вось толькі дзякуючы гэтаму перапад паміж участкамі і самой дарогай павялічыўся настолькі, што цяпер дарога стала канавою. Падсыпаць пяску ўлады не хочуць, нягледзячы на звароты жыхароў вуліцы. Адметна, што гэткая сітуацыя па ўсім Слоніме. Яшчэ адна разбітая вуліца Пеляніцына. І там тая ж сітуацыя. Адныя каментатары раяць далей турбаваць чыноўнікаў, а іншыя заклікаюць не чакаць рэакцыі, а прывесці дарогі ў парадак за свае грошы. Адзін з каментатараў распавёў, як падсыпалі сабе дарогу друзам за ўласны кошт. І толькі гэта дапамагло вырашыць праблему. Наконт уласных грошай, падаткі, гэта ж таксама нашыя грошы, грошы грамадзянаў. Ну і яшчэ пра скаргі ў сацыяльных сетках. Маладая мама з Віцебску запісала эмацыйны зварот да кіраўніцтва МНС. Жанчына жыве ў цэнтры гораду, літаральна насупраць галоўнага ўпраўлення, і кажа, што начныя сірэны ўжо не раз будзілі ейнае маленькае дзіця. Яна прызнае важнасць працы ратавальнікаў, але просіць улічваць, што побач густанаселены жылы раён. Жанчына падкрэсліла, што выдатна разумее гэтую важнасць працы, але просіць знайсці нейкі кампраміс, асабліва ў начны час. Звярнулася да адказных асобаў яна эмацыйна гаварыла пра гучнасць сігналізацыі, кажа, давайце падумаем пра суседнія дамы, маўляў, шум у дзень успрымаецца прасцей, але ноччу рэзкія гукі робяцца стрэсам для дзяцей і бацькоў. Давайте паслухаем. Или как вы любители в 3 часа ночи помыть машины, шланги, асфальт, например. Ну, я с этим сталкивалась уже, когда еще ходила беременной, я ходила к ним, я просила, на что мне в лицо посмеялись, сказали, да-да-да, куда-нибудь там напишите, а вот кто-нибудь вам поможет. Ну, понятное дело, что это было просто отговорка, чтобы я от них отстала, и все на этом. Ничего не изменится. Но просто, блин, я хочу, чтобы вы это услышали и поняли, какой вы дискомфорт доставляете людям.
Дзяўчына падкрэсліла, што ў дома яны не пільнуюць ідэальнай цішыні. Дзіця можа засыпаць пад размовы, музыку або гук тэлевізара, але рэзкі гучны сігнал зусім іншы ўзровень шуму, да якога цяжка прывыкнуць, асабліва ноччу. Жанчына запісала некалькі ролікаў на гэтую тэму. У яшчэ адным яна распавяла, што пасля вяртання пажарных машынаў з выкліку тэхніку ўласна часта мыюць ноччу. Для гэтага выкарыстоўваюць магутныя апараты высокага ціску, што ствараюць моцны шум. Да шуму тэхнікі дадаюцца гучныя размовы працаўнікоў. Як наракае жанчына, гэта дадаткова парушае спакой жыхароў. Вось такая, гаспадарства, няпростая сітуацыя. Мы сёння задавалі пытанне вам у нашай YouTube-трансляцыі. Ці вызваліць Джон Коул усіх палітвязняў? Так, 13%. Не, 21%. Часткова 23%. Лукашенко пасадзіць іншых 42%. Больш за 150 чалавек прагаласавалі. Усім дзякую за вашыя меркаванні. Ну а мы ставім кропку ў нашым эфіры і дзякуем вам за вашу увагу, лайкі і каментары. Для вас працавалі мой калега Віталь Ціўч і Віталь Бабін. Зычым усім удалага вечара і да сустрэчы ў нашых наступных эфірах. Пакуль.